Пачынаем наш стрим. Блогеры Нехта, Радикс, Дорога, кто не ведае, уже будзе ведаць. Якая была идея собраться? Идея была собраться попросту, каб ствараць нейкія такія супольнасці, блогерскія, каб можна было разам сядаць, размаўляць не толькі ў нейкіх онлайн-чатах, але і вось таксама сустракацца, у тым ліку на такіх платформах, як YouTube, і гаманіць пра нейкія вось важныя для ўсіх нас тэмы, што сёння, у тым ліку з вашай дапамогай і паспрабуем. Зараз аддам слова Радиксу, як самому такому досведчаному стрімеру у нас. Привітання усім. Ну так, як правильно сказав Валер, ми вирішили, що треба нам неяк почастей робити нейкі такі блогерські посиділки, ось принаймні такий буде експеримент. Будемо обмірковувати події тижня, каб не тільки можна було глядіти Белсат, ці там Свободу, ці там хтось ці програму Панорама по вечорах, да? А каб можна було так само непосредньо з удзельнікамі беларускага грамадскага палітычнага жыцця абмяркоўваць як бы вось гэтыя падзеі. Для нас гэта вельмі важна, да? Ствараць альтэрнатыўную інфармацыйную прастору, тым больш зараз, калі такая пагроза беларускай незалежнасці стаіць, калі мы сталі аб'ектам пільнай увагі імперскай Масквы. У прынцыпе, мы заўсёды былі аб'ектам гэтай увагі, але на сёння гэтая пагроза абвастрылася моцна. І менавіта таму мы вырашылі зрабіць цэнтральнай тэмай гэтага стрыму якраз інтэграцыю і інфармацыю, новую інфармацыю о палітычных забойствах, якая з'явілася ў апошнія дні. Ну, я думаю, я з гэтага і пачну менавіта. Сваё меркаванне хачу выказаць наконт вось гэтых прызнанняў спецназаўца Гараўскага. Па мне, дык самае цікавае тут не толькі гэтае прызнанне, але і тое, што за імі паследавала, і як адрэагавала беларуская благасфера і інфармацыйная прастора. Па поводу саміх прызнанняў, я думаю, усе чыталі, нікаму не трэба пераказваць. Тобто там было не так уж много ўсяго новага. Мы толькі што даведаліся, што гэтыя эскадроны смерці гэта былі не нейкія зводныя групы з розных атрадаў, гэта быў непасрэдна СОБР. Мы даведаліся нейкія дэталі забойства і, ну, в прынцыпе, напэўна, все. Все остальное было у той ці іншай ступені ўжо вядома да гэтага. Было раскідана па розных крыніцах, штосьці ў следакоў, штосьці было у публічнай прасторы і гэтак далей. Аднак, што цікава, вось было асабіста мне, што як людзі ўсе зацята кінуліся ў гэтую канспіралогію расказваць і даказваць адзін аднаму, што гэта ўсё, вось гэты зліў інфармацыі праз Deutsche Welle, гэта быў крок Масквы, адмысловы, каб пашатнуць пазіцыі Лукашэнкі на перамовах з Пуціним. І рэальна гэтая версія мела такой поспех, што, ну, проста у меня там у французцы ледзь не кожны другі гэта казаў, да? І мяне это вельмі здзівіла, а яшчэ больш мяне здзівіла тое, як некаторыя СМІ, не будзем называць якія, пачалі выпускаць матэрыялы, якія ледзь не адбельваюць Павлічэнка, з якіх мы даведаліся, што он, в прынцыпе, не кепскі мужик, в прынцыпе, такі быў. Да, у него шляхецкія корні. Ну так, між дзелам, так, між іншым, да, але ну, вы разумееце, што гэта кажацца, каб сфарміраваць пазітыўны вобраз. Ну, хіба ж можа мужик са шляхецкімі каранямі, як крыса, як маньяк, забіваць беззбройных людзей? Ну, конечно ж не, конечно ж гэта ўсё неправда. Ну, вось. І калі раней, як мне падаецца, ну, зараз... Я выбачаюся, людзі просяць крыху гучней, але трэба не гучней, а вось сюды казаць, і тады будзе гучна вам чуваць, а вы просто можете крыху гук павялічыць. Да, і калі раней, як мне падавалася напрыканцы, ну, я яшчэ тады не быў удзельнікам палітычнага жыцця, але наколькі магу судзіць, напрыканцы 90-х, на пачатку нулявых быў грамадскі кансенсус у апазіцыі, у грамадскай супольнасці адносна таго, што хто вінаваты, што з гэтым рабіць, і як увогуле ставіцца да гэтай учынку, што вось сёння ўжо пачынаюцца вось такія хістанні, што а можа это, а што вы на яго накінуліся, да ўвогуле это рука Масквы. Ну, я скажу две рэчы, якія важныя з гэтай нагоды, і ўжо перадам слова Сцепану. Па-першае, нават калі гэта рука Масквы, гэта не мае роўным лікам ніякага значэння. То бок, нам важен сам факт, што з'явіліся новыя доказы, асабліва цяжкага злачынства, у якім замешанае вышэйшае руководство краіны. Это бандыты. То бок, мы атрымалі яшчэ адзін доказ, што мы жывём у бандыцкай краіне, якой кіруюць, на жаль, бандыты. І паслабляе гэтая
інфармацыя пазіцыі Лукашэнкі ў торге з Пуцінам, ці не паслабляе, да якая нам для гэтага, з гэтага разніца? Бо калі мы пачынаем на это вельмі моцна ціснуць, ад гэтага адзін крок, каб сказаць, ну давайте, можа, не будзем уже Лукашэнку так травіць, да, бо зараз Пуцін на яго націсне, і мы страцім незалежнасць. Вось, а гэта, конечно, размова недапушчальная, тому што, прабачце, давайте спачатку са сваімі ўласнымі праблемамі разбярэмся, а потым будзем перажываць за Лукашэнку, да, як ён там будзе ў размовах з Пуцінам. І другое, гэта, канешне, каласальны распаўсюд канспіралагічнага мыслення у нас, які, на жаль, ахапіў не толькі звычайных людзей, але і, так бы мовіць, інтэлектуальную, ну, не люблю эліту, не люблю слова, працаўнікоў інтэлектуальнай працы. Гэта там журналісты, блогеры, некія актывісты, яны пачынаюць паўтараць думку аб тым, што Масква стаіць літаральна за ўсім, што адбываецца ў Беларусі. Яны пачынаюць думаць, што Масква настолькі магутная, што можа, ну, проста, ось, як марыянеткамі кіраваць журналістамі Deutsche Welle. Ну, ребята, гэта ж бред. І хаця я, ў прынцыпе, згодны, што, напэўна, гэты матэрыял не выпадкова менавіта зараз з'явіўся, да? Бо відавочна, што яго рыхтавалі доўга. Аднак перастаньце бачыць за кожнымі падзеямі чыюсьці руку, чыюсьці змову і чыюсьці шматхадовачку. Гэта антынавукова, гэта неправільна, гэта завядзе нас у такія дзебры інтэлектуальныя, з якіх мы ніколі не выберемся. Что лічыш, Степан, з этой нагоды? Я падтрымліваю, у мяне ёсць мікрафон свой. Адзінае, што я не паспеў з вами павітацца. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. У нас, аказваецца, 2 камеры. Спадзяюся, шмат хто з вас бачыў нас з Валером Руселькам у студыі Белсату. Вось мы вырашылі, што варта сустракацца не толькі ў межах студыі Белсату, але і так адзін з адным прыходзіць размаўляць. Крыху пра трансляцыю, можа, а потым вернемся да гэтай тэмы, якую Мікола узняў. Глядзіце, у нас, шаноўнае гаспадарства, ёсць данат. Паглядзіце, 0 рублёў пакуль заданачана. Данат на развіццё беларускай благасферы. Калі да канца стрыму ён будзе дзесьці працягвацца гадзіны 1,5, я думаю, будзе 0 рублёў, ну то нам прыйдзецца самім заданаціць, каб не выглядаць як лажкі. Вось. Таму, калі ласка, падтрымлівайце, хто рублём, хто 2. Дзякуем за вашу актыўнасць. Тым часам Радзікс сапраўды падняў вельмі важную тэму, вельмі шмат канспіралагічных тэорыяў на тэму рукі Крэмля, рукі Масквы. Я думаю, што перадусім трэба нам думаць пра уласныя рукі, уласную краіну і вось ужо заходзячы з гэтага будаваць некія свае версіі тэорыі. Тым часам вось гэтае інтэрв'ю Гараўскага сапраўды выйшла напярэдадні такіх важных перамоваў, і, вядома, шмат людзей з-за гэтага палічылі, што гэта рука Крамля. Але ці гэта сапраўды так? Ну, кожны думае сваёй галавой. Выказвайце вашыя здагадкі ў каментарах, мы іх будзем таксама зачытваць, і мы уважліва сочым за вами. Можа, Валер штосьці дадаць на гэты там? Аудиотехника, так, как было спереду. Послушайте, ну, вот наконт того, что все одразу кинулись там, про эту руку, ну, я, напевно, был сярод іх, потому что, ну, мне здається, это натуральная реакция, выходит фильм, присвячений гучним зникненням перед важной сустрэчай Путіна Лукашэнкі. Такое ж самае адбывалася, вось калі выходзіў хросны бацька, і таму аналогіі тут просто відавочна, і я у сябе ў Фейсбуку адразу напісаў, ці не ёсць гэта 7-й серыяй хроснага бацькі. Але пазней вось я пачытаў меркаванні іншых, таксама дадатковыя там успаміны, дадатковыя удакладненні пайшлі, і на сённяшні дзень я магу прызнацца, у меня няма адзінага меркавання наконт таго, што гэта, як гэта. І мне здаецца, гэта не так заганна в этом прызнацца, потому что калі заходишь у интернет, там все адразу зрабіліся такімі знаўцамі, такімі экспертамі, которые ведаюць усё і пра ўсіх. Но у мяне такого немає, тому я, наприклад, не рабіў асобны ролик на гэтую тэму,
не хайпіўся, тому што мне вось асабліва няма чаго сказаць. А ролик «Неделя хайпу» быў. Ну, але многіх, калі паглядзець нават беларускі сегмент Ютуба, вельмі шмат з'явілася на гэтую тэму роликаў, людзі хайпяцца. Што я ад сябе магу сказаць? Як бы, на сённяшні момант у мяне ёсць адчуванне, што прынамсі частка людзей, якая публічна выказалася на гэтую тэму, ведае нашмат больш, чым выказалася, і альбо не дагаворваюць, альбо кажуць не зусім праўду. Это азначае, што ці падобныя рэпартажы, ці нейкія іншыя нас наперадзе яшчэ чакаюць дакладна. Яшчэ адзін момант, які я магу дакладна сказаць, у чым я абсалютна ўпэўнены, што праўду мы зможам даведацца толькі ў адным выпадку. Это калі ў нас будзе незалежная дэмакратычная Беларусь, калі зменіцца ўлада, калі ў нас будзе незалежнае следства, незалежны суд, толькі ў такім выпадку мы можам даведацца, што насамрэч адбылося. Да гэтага моманту, мне здаецца, вось будзе гэтая канспіралогія, будуць гэтыя версіі на ўзроўні веру, не веру. Як бы ўсё, потому што колькі гаварылася пра чемоданчыкі з кампраматам, ніхто гэтых чемоданчыкаў на сённяшні дзень не бачыў, і таму вось ўсё толькі на ўзроўні словаў і не больш. Таму спадарства, калі мы хочам даведацца праўду і хочам, каб такога не паўтаралася, то нам важна не забываць і дамагацца незалежнасці і дэмакратычнасці Беларусі. Толькі тады у нас штосьці будзе. Пакуль у нас ёсць дыктатура, атмасфера страху можа нагнятацца, у тым ліку такімі фільмамі, бо памятаеце, першая рэакцыя на фільм «Нехты», Сцёпы была пра тое, што ну класна, здаецца, нічога новага, вось як і ў выпадку з гэтымі знікненнямі, нічога новага, але вырасла цэлае пакаленне, якое не бачыла гэта, і вось для іх гэта такое адкрыццё. В прынцыпе, тое ж самае можна сказаць і на гэтую тэму, тому што для мяне асабіста там новага было толькі што ў Ганчара там 2 пальцаў не хапала на назе. Усё астатняе я ведаў раней і ведаў нават больш, і маё пакаленне, і старэйшыя ведалі больш. Таму можна нават гаварыць пра несупадзенне ў раней агучанай інфармацыі, у цяперашніх прызнаннях Гараўска. Магчыма, зараз гэты ролик найбольш важны будзе для маладых беларусаў, которые не памятаюць канец 90-х, нулевыя, калі ўся гэта атмасфера страху нагняталася, калі знікалі лідары апазіцыі, бізнесоўцы звязаныя з апазіцыяй. Калісьці у нас было і такое, бізнес падтрымліваў апазіцыю. Таксама незалежныя журналісты, Дмітрий Завадскі знік, і таксама да канца цалкам неясна, хоць былі асуджаныя людзі за яго забойства і знаходзяцца ў турме сёння. Для гэтых людзей, канешне, гэта новае. Ці даць гэта нейкую хвалю у Беларусі, такую, каб яна пахіснула Лукашэнку, ну, мне здаецца, можна адказаць, вось як у выпадку, уласна, з тваім, Сцёпа, фільмам. Ці дало гэта нейкую хвалю? Ну, я б не сказаў, што дало хвалю, вось выйшлі на вуліцу людзі, але пасыпаць попелам галаву таксама не варта, бо магчыма і не гэта галоўнае, каб людзі проста выйшлі на вуліцу. Самае галоўнае, каб мы пачалі задумвацца. Мне здаецца, гэта важна. І вось калі такія ўжо традыцыйныя апазіцыйныя лідары выводзяць зараз апошнім часам на вуліцу людзей, там 100, там 200 чалавек, ім задаюць прэтэнзію такую, а чаму у вас там людзей выйшла столькі, альбо нават менш, чым там на акцыю там па праглядзе абмеркавання фільма Сцёпы. Мне здаецца, такія пытанні, такія ўвогуле запыты недарэчныя, таму што змяніўся час. Тыя людзі, яны дзейнічаюць, таксама, зрэшты, як і Лукашенка, яго атачэнне, дзейнічаюць паводле тых ранейшых шаблонаў. Вот 90-х блогеры падтрымліваюць благасферу. Ссыпам дзякую за фільм. О, класна. Дзякуем вам. Першы донат, не прыйдзецца самім сабе
Дык вось я хацеў сказаць, што старая альбо традыцыйная апазіцыя, она дзейнічае, она жыве ў тым жа часе па сутнасці, што і ўлады Беларусі. Гэта трэба разумець. І таму яны выводзяць на вуліцы, ладзяць акцыі такія, як ладзіліся раней. І калі яны раней мелі нейкі эфект, то сёння часы змяніліся і трэба думаць штосьці новае, змяняць фармат. Тое, пра што гаварылася, у тым ліку там крытычна закідвалася, змяняйце фармат. А як можна вымагаць у вось гэтых традыцыйных апазіцыянераў змены фармату, калі многія з іх, да прыкладу, не вядуць свае блогі ў інтэрнэце, которые не прысутнічаюць увогуле ў блогасферы, людзі, якія не валодаюць графічнымі праграмамі альбо не маюць у сваіх там палітычных партыях, арганізацыях людзей, которые маглі бы весці сацыяльныя сеткі, закідваць нейкія вірусныя відэа, тое, што сёння вельмі папулярна. Калі гэта няма, як можна ад людзей чакаць, што яны будуць на новы лад мысліць і дзейнічаць? Гэта немагчыма. І таму, мне здаецца, ў такой сітуацыі не варта займацца вось гэтым марнаваннем часу, вось гэтымі папрокамі, которые не маюць пад сабой ніякага грунту. Людзі займаюцца тым, чым могуць займацца, у рэшце рэшт. А ўсе мы, калі мы можам штосьці іншае рабіць, давайте пагамонім урэшце, давайте прыдумаем, альбо давайте сёння вось тут пасядзім разам, а потым кожны асобна падумае, а што можна рабіць сёння у новых умовах. Вось гэта вельмі важна, мне здаецца. Вось так. Дзякуй вялікі, Валер. Я прапаную крыху пачытаць каментары, бо яны ляцяць і мы потым не паспеем, а потым Мікола тады скажа, што на гэты конт думаем. Давайте пачытаем каментары. Боты пад'ехалі. Нагадвае нашыя вячоркі, тутэйшы шляхціч. Ці хтосьці ведае пра ведаю, ёсць што суботня. Дарэчы, падпісвайцеся на тутэйшага шляхціча, цікавы блогер. Я абавязкова пагляджу, таму што не ведаю пра гэта. Забаньце Грамыку. Можна я пра Грамыку. Мне вось у анонсах пісалі наконт таго, ці будуць людзі з рознымі меркаваннямі. Па-першае, слухайце, вось мы ўсе разам з вами, таксама усімі тымі, хто будзе глядзець у запісы, кожны з нас мае сваё ўласнае меркаванне. Давайте будзем шчырыя. А тут перад пачаткам этэру улез гэты Грамыка з сваімі гэтымі абразамі. Мы тут сядзелі з гэта смяяліся. Давайте папросту разам пасмеемся з такіх вузкалобых таварышаў. Давайте, вось таксама прадстаўнік са сваім меркаваннем, у якога вось увесь свет зводзіцца толькі да сексуальнай прыналежнасці, альбо такой. Все, у жыцці больш нічога у чалавека няма, і вось это вельмі вузкае разуменне свету, вузкалобасць. Таму давайте пакінем таксама як у букет нашых усіх меркаванняў, калі ласка. Так, мы не прыхільнікі таго, каб баніць. Хай выказваецца, вы ўсё бачыце самі і самі робіце высновы. Прывітанне Змядзела. Прывітанне сама. Паговорите пра Собравца. Паговорили. Привет, тунеядцы. Мы працуем вельмі цяжка, настройвалі ўсё тут. Калі можна дадаць і гука. Гуку дадалі, просто трэба казаць вось сюды, тады будзе ўсё окей чуваць. Вы напоминаете распавшуюся беларускае поле экспериментов. Рад Степана живьем видеть. А хтосьці з беларускага поля экспериментов уже не живы? Что это страшно? Волковыск приветствует. Дайте музычку фоном. Боимся, каб не сапсаваць тое, што ёсць. Хай будзе так, вы можете у сябе там уключыць музыку, якая вам падабаецца. Фон і звук ок, ветер добры спадарства. Ветер гэта арганізацыя гэтая. Нам тым часам... Каго любіш? Каго любіш? Люблю Беларусь, канешне ж, адказ на гэтае пытанне відавочны. Стрымлер нам 100 расійскіх рублёў. Але дзякуй вялікі. 6 рублёў ужо сабрана, развіццё беларускай благасферы ўжо не пад пагрозай. Дзе спасылкі на данат? Ага, бо мы адразу спасылку, я так разумею, не далі, таму людзі... Там у першым каментары ёсць пад апісаннем. Так, я прадубляваў яшчэ тут. Лукашенко і сам можа рабіць старанныя ўкіды. Думаешь?
Это уже 4-й слой конспирологии, что Лукашенко сам на себе компромат зрабіў. І, ну, Паслухайце, наконт канспіралогіі. Па-першае, давайте дамовімся, можа быць усё. Але што гэта азначае? Што можа быць як вось тое, там умоўнай сілы зла там штосьці робіць, так і мы, умоўнай сілы добра, таксама можам абсалютна ўсё. Можа рабіць, не можа рабіць. Это не так істотна. Важна, што можам мы рабіць. Наконт канспіралогіі, паслухайце, вельмі часта бывае так, што ўсё нашмат прасцей у гэтым жыцці. І бывае папросту супадзенне. Урэшце зноўку да пытання таго собраўца, гэта таксама можа быць абсалютная версія, што папросту супадзенне датаў і ўсё, нічога за гэтым не стаіць. Вось, да прыкладу, сённяшні стрым хтосьці мог бы сказаць, што 19 снежня, гэта ж там все, это ж вось плошча была ў 10-м, роўна 9 гадоў таму, і тут такая онлайн плошча, ну, можна падвесці пад што заўгодна. Але, спадарства, гэта вось прыклад звычайнага супадзення, таму давайте тут не заганяцца. Я таксама ўзгадваю, калі з нашай акцыі 8 лістапада ў Менску рабілі некія канспіралагічныя тэорыі, што гэта пачатак Майдану, некія, гэта была проста сустрэча з падпісантамі. Давайте працягнем. Хтосьці яшчэ нам напісаў. То ўзаемна. Вуш на патэльні, то ўзаемна. Дзякуем, гаспадар Вуш. Спасылку на донат. Гэта я ўжо даў, таму немцы самастойная, буйная эканоміка з ВУП 5 трыльёнаў, якая там Расія. Пытанне да інтэграцыі з немцамі? Вадим, хай потлумачить, коли ласка. Я тогда считаю, что Лукашенко уголовный материал и также рука Москвы. Степа выпустил его как раз перед первой встречей Луки и Путина. Але фільм Лукашенко «Крымінальныя матэрыялы» быў напрыканцы кастрычніка, а першая сустрэча Лукашенко і Путина была у снежні, падаецца. Я, Стёп, адкрыю трошкі сакрэтаў з твайго жыцця. Паслухайце, Стёпа, акрамя ўсяго, вучыцца. Вучыўся. Вучыўся. На той момант, калі ствараў фільм, чалавек паставіў пад пагрозу атрымання адукацыі. Гэта праўда. І он забіў абсалютна на ўсё і займаўся гэтым фільмам. Я магу гэта засведчыць. Гэта дакладна было і пачалося гэта нашмат раней. Ввогуле размовы пра стварэнне фільму пра Лукашэнку, пра вось гэту чвэрць стагоддзя, яны вяліся яшчэ з мінулага года. І я вам скажу, што многія рэжысёры, да якіх звярталіся з прапановаю зрабіць гэткі фільм, адмаўляліся. Канешне, ёсць пытанне, чаму адмаўляліся, але гэта факт. Адмаўляліся. Гэтай размовы вяліся. І тое, што зрабіў папросту малады, абсалютна вельмі таленавіты малады хлопец, і чаго не зрабілі іменітыя рэжысёры за гэты час. Ну, слухайце, мне здаецца, гэта павінна здымаць усе пытанні наконт там перад сустрэчай Пуціна ці перад чым. Адзін хлопец, паспрабуйце змантаваць папросту ролик. Хто ўмее мантаваць, паспрабуйце адзін ролик змантаваць. Паглядзіце, які гэта аб'ём працы. Гэта чалавек, который зрабіў, ну, па сутнасці, ўсё адзін. Ну, па сутнасці так, 90%, але сапраўды былі людзі, якія дапамагалі, сярод іх і Владзімир Чудзянцоў дапамагаў з тэкстам. Ён зараз незаконна асуджаны, і мы усяляк намагаемся, працуем над ягоным вызваленнем. Давайте далей паглядзім каментары. Прыберы шыпенне. Фон некі чуецца. Я так разумею, гэта тэхнічная хіба, мы іх ужо... Гэта грамыка хіба, што там шыпень, таму што, заўважце, не піша больш каментароў, шыпіць. Ну, мы збольшага гэтыя хібы ўжо выправілі. Я был наблюдателем на Восточном округе, и там сидел человек из КХП БНФ, и он утверждал, что фильм «Стёпы. Уголовные материалы» был снят Путиным. Это правда. Что ты так спалил одразу Стёпу? Народ мусіць ведаць праўду. Зараз по гуку супер. Я понял, для чего этот стрим. Продвинуть канал Дороги. Это Путин написал? Это той чувак, падаецца, які напісаў про тое, што фільм быў снят Путиным, так. Ну тут все супадае. Чалавек просто мае доступ да інсайдаў, тут глупо аднеквацца, ну, спадарства, что ты скажешь. Здорово, хлопцы. Уже штрафы с нарушениями видеофиксации с Российской Федерации приходят в Беларусь. Как это понять, уже частично интегрировали?
Я так асабіста ўпершыню чую такое, але я думаю, гэта інфармацыя варта таго, каб апублікавалі ў СМІ. І няхай бы гэтым заняліся праваабаронцы, але з іншага боку, по-мойму, трэба прачекаць, наколькі гэта верагодна з правового пункту гледжання, бо, магчыма, это не зараз пачалося, а мо і 5 год таму такое было. 5 год тому докладно не было, потому что я ведаю, что у России была такая заведенка, нават, сиротаматаров полихачить на дорогах, это сгонять в Беларусь. Например, на вот этой трассе Москва-Берасте, погонять максимально, позбирать там сотни штрафов здесь, и потом едешь в Россию, и как бы и ты застаешься без покараны. И потом были особные выпадки, когда белорусские даишники хапали этих российских лихачов литерально каля мяжи, там 100 метров от мяжи. На правильному шляху. На правильному шляху ми. Ну ось якраз у тему. І там обуралися, а як же так, а чого ж це нас хапають? Хоча, ну хлопці, просто перестаньте лихачити. Причому приїхали у чужу країну, поводите себе як абсолютно бидло. То бок 5 років тому, ще пару років тому це докладно не було, але зараз варто справжувати, бо уніфікація законодавства сапраўды може відбуватися тое, що нам не говорить. Я хочу прокоментувати ще. Ну, тут у мене одразу колькі пытанняў узнікае, бо кожны штраф, па-перше, ён ён можа альбо менты яго могуць даць, альбо суд. І у меня пытанне, калі расійскі там мент ці суд даў штраф, адправіў в Беларусь, беларусу, а хто яго будзе выконваць? Беларускі суд? Беларускі суд не адзін, я як былы судовы выканаўца могу вам сказаць, што беларускі суд не адзін не прыме, да. Судовый выканаўца было. Вось, каля ласка, сидят люди стримятся и не ведают. Они ближе, чем кажется. И ни один белорусский суд не будет выконваць, как это называется, исполнительный лист, по-российски, исполнительный лист российский. Ну, то бок, як вы гэта ў сабе ўвогуле уяўляеце? То бок, ну, не ведаю, цікавая інфа, канешне, але вось сыходзячы са свайго досведу працы на дзяржслужбе, я разумею, што такі штраф прынамсі взыскаць у Беларусі будзе фактычна нерэальна. Ну, давайте ізноў працягнем за каментарамі сачыць, таму што вельмі шмат каментароў мы можам не паспець. Ставім падабайкі гэтаму стрыму. Ставім, калі ласка, падабайкі, колькі падабаек, калі ласка, Валер, зачытай. Слухай, 43 падабайкі і 2 разы поставил дизлайк спадар Громыка. Раздвоение личности. Ну, ничего страшного. Стёпа, про что будет новый фильм? Гэта будзе не фільм, гэта будзе відэа з падсумаваннем году. Вось ужо, я спадзяюся, на наступным тыдні яно выйдзе. Падсумуем самы трэш, які быў, басараныя каровы, там Васілевіч, усё што заўгодна. Дарэчы, я спадзяюся, вы прайшлі вось гэты перапіс, так званы, падпісантаў нехта, і там была графа, якая падзея году 2019 вам найбольш запомнілася. І вось на падставе гэтых падзеяў я зраблю відэа. Народ любіць канспіралогію, гэта падвышае ўласную самаацэнку. Важна, што тэма хвалюе, злачынства мусіць быць даследавана. Пагаджаемся, тут няма што і каментаваць, я думаю. І пра пальцы ведалі. Хто? Ну, про пальцы было вось такое, говорили про то, что эта информация была у ориентировках, але Олег Волчак адзначаў, што якраз гэтай інфармацыі не было. Таму, калі яна дзесьці праходзіла, то мала дзе праходзіла, бо такая інфармацыя дастаткова вузкаму колу была вядома. Магчыма, вам была вядома, мне асабіста не. Я казаў толькі пра тое, што я асабіста не ведаў вось пра гэтай пальцы. Так. Я таксама не ведаў пра гэта. Здароў, Зміцер Егору. Здароў. Здорово. Твар на экране. Твар гэта... Гэта два твара. Гэта два твара. Можа, мы зачитывали толькі з пытаннямі. Добра, давайте крыху пропускаць, таму што... ютубаўскі голас сказаў па-нашаму, праўда, з польскім акцэнтам. У каго з вас польскі акцэнт ужо? О боже. Я не ведаю. Я одно могу сказать. А там як по-беларуску написали? Так, і адным сказам усё. Ну цікава, бо мне... Я не ведаю, як пракаментаваць. Послухайте, давайте, калі вы захацелі пра мову, я ведаю, што гэта пытанне, которое там узрывае многім там рознай часткі.
Давайте так, беларуская мова настолькі крутая і разнастайная, што ў ёй акцэнтаў валам. І гэта мова, якая ў свой час у сілу там нашай слаўнай гісторыі аказвала ўплыў на ўсе без вынятку суседнія народы. І таму тое, што сёння мы можам дзесьці назваць там польскім, украінскім і так далей, не факт, што гэта так. Магчыма, гэта якраз нашае таксама, але ўжо супольнае і з суседнімі народамі. Караценькае пытанне да Міколы. І Радзікс ужо ў Польшчы. Ласка, калі можна караценька адказаць, чаму так адбылося? Ну, 2 месяца уже я поехал учиться, зараз навучаюся на Зірувке у Любліні. Я об этом писал в своих соцсетках еще 3 месяцы тому. Вось, я нікуды не эміграваў, нікуды не папрасіў палітычную прытулку, я просто поехал вучыцца. Ну, нагадваю, што да гэтага я 4 гады вучыўся ў Літве. Вось, што мне не мешало сядзець суткі ў Беларусі. Цікавае пытанне ад гледача Юрій Стадольнік. А калі Вусач возьме і пасадзіць перад выбарамі Паўлюка і закрые расследаванне і скажа... На развіо. На развіццё. Дзякуй вялікі. Саня з-пад Шклову нам заданаціў. От на Саню увесь спадзеў. Дзякуй. Самого грошай няма. А Давай, калі давай. Вусач возьме і пасадзіць перад выбарамі Паўлюка, я так разумею, Паўлічэнка маецца на ўвазе, і закрые расследаванне і скажа, што ён гэткі добры, а замоўцаў назаве Крэмль. Памятаеце такі выраз, а давайте без давайте. А давайте. Ну, давайте паглядзім, што ён зробіць. Тут літаральна засталося, то заўтра яны сустракаюцца. Сёння Лукашенко сидзеў, абмяркоўваў, падпісваў план абароны Беларусі. Путін там асобна выказваўся там таксама пра то, што давайте наднацыянальныя органы будаваць, а то не вельмі саюзная дзяржава будуецца. Ну, давайте вось паглядзім. І ввогуле, наконт Лукашэнкі ёсць такое дастаткова распаўсюджанае меркаванне пра тое, што не варта зараз бузіць, не варта гнаць на Лукашэнку, бо калі яго скінуць, то прыйдзе Путін. Все, і хана будзе незалежнасці, так хоць нейкая незалежнасць. Спадарства, ёсць 2 моманты. Як іх ацэньваць, тут ужо кожны можа сам. Момант 1. Лукашенко не з'яўляецца гарантам незалежнасці Беларусі. Лукашенко гэта чалавек, які цягам чвэрці стагоддзя мае амаль неабмежаваную альбо практычна неабмежаваную уладу ў Беларусі. Чалавек з такімі магчымасцямі мог завесці краіну у які загодна бок. Аднак куды ён завёў, мы сёння бачым. І таму, калі мы сёння стаім перад пагрозай страты незалежнасці, то ўсе пытанні якраз да гэтага аднаго чалавека. Гэта чалавек, які з'яўляецца фактарам пагрозы незалежнасці Беларусі, а ніяк не гарантам. Гэта першае, вельмі важнае. Ёсць адна рэч, якая на першы погляд можа супярэчыць. Расія, як паказвае досвед апошніх яе вось гэтых узброеных авантюраў, досвед краінаў, куды яна улезла, Расія паўсюль выкарыстоўвае фактар дэстабілізацыі. Яна яго каталізуе, яна яго дзесьці штучна стварае, альбо яна выкарыстоўвае той, што ёсць. І, безумоўна, калі Лукашенко, на якім завязаная ўся дзяржаўная сістэма Беларусі, у нейкі момант адыдзе ад улады, неістотна як, ці ён памрэ, ці ён скажа, я стаміўся, я сыходжу, ці Ярмошына, якая збіраецца сыходзіць там у адстаўку там праз год-два, скажа, а давайте правядзем выбары, яны будуць абсалютна сумленны. Неістотна. Калі ён сыходзіць, то вся гэтая дзяржава, якая здаецца магутная, яна будзе на мяжы такога, краху, таму што калі ўсё завязана на адным чалавеку, немагчыма перабудаваць адразу ўсе сувязі паміж усімі гэтымі кланамі, гэтымі супольнасцямі унутры дзяржаўнымі. І, канешне, гэта будзе час дэстабілізацыі. І, канешне, гэта найлепшы момант для Расіі, каб улезці ў Беларусь. Гэта найбольш рызыкоўны момант, гэта праўда. Вось. Што ў гэтай сітуацыі рабіць? Не даводзіць да гэтай дэстабілізацыі, альбо ўсё роўна змагацца з Лукашэнкам, гэта, знаеце, гэта пытанне выбару з 2 зол, там, большага, меншага. Мне здаецца, у гэтай сітуацыі трэба канцэнтравацца на іншым. Наколькі мы будзем падрыхтаваны да гэтага часу дэстабілізаванага часу. Разумееце?
калі гэта адбудзецца не сёння, завтра, давайте скажем, там, напрыклад, у жніўні наступнага года. Што мы да жніўня наступнага года з вами ўсімі зробім? Што кожны з нас зробіць за гэты час? Разумееце? Вось гэта вельмі важна. Як мы будзем гатовыя да таго, што, магчыма, дзяржава пасыпецца. У 2014 годзе мы бачылі, што такое, калі сыпецца дзяржава, на прыкладзе Украіны. Мы бачылі, якія ахвяры панес украінскі народ, каб хоць неяк выраўняць гэтую сітуацыю. Пры тым, што нельга сказаць, што там абсалютна все былі не падрыхтаваныя. У пэўным сэнсе там людзі былі больш падрыхтаваныя. Там быў бізнес праўкраінскі частка. Там была частка людзей, якія рыхтаваліся непасрэдна супрацьдзейнічаць меркаванай агрэсіі з боку Расіі. Там былі людзі апазіцыйных настрояў ва ўладзе, у тым ліку там на ўзроўні, да прыкладу, там адміністрацыі цэлых вобласцяў. Это абсалютна іншы ўзровень падрыхтаванасці, аднак нават на такім узроўні, якія яны панеслі ахвяры. І на сённяшні дзень мы стаім перад гэтым пытаннем, не перад выбарам з двух зол, там Лукашенко альбо Путін, а перад выбарам, ці мы штосьці робім, ці кожны з нас штосьці робім да гэтага моманту дэстабілізацыі. Чамусь СОП не анансаваў у стрыму ТГ. Вы таксама далучаецеся да гэтай агульнай справы. Дзякуем вам за данаты. Чамусь Сёпа не анансаваў стрым у Telegram. Мы хацелі пасядзець без асаблівай увагі, просто вось з самымі адданымі нашымі прыхільнікамі, падпісантамі. Таму вось толькі Валер і Мікола. Магчыма, гэта тэставы першы стрым, не ўсё, няма пераканання, што ўсё атрымаецца як след, таму гэта проста вось такі тэставы варыянт нашых жывых эфіраў. Я спадзяюся, ён вам спадабаецца, і калі ён вам спадабаецца, то пішыце ў каментары, мы будзем абавязкова працягваць і анансаваць у тым ліку ў Тэлеграме. Можна жартавацца, што мы зрабілі такі больш вузкі камерны фармат, каб нам заставалася куды расці. Вось, вельмі добрая заўвага. Клецк вітае. Будет Степан на выборы президента баллотироваться? Якой краіны? Ну, толькі Беларусі, а як? Па Канстытуцыі Степану прэзідэнты ранавата. Сапраўды, гэта так, яшчэ 14 ці 13 там гадоў, і тым больш 10 апошніх гадоў трэба жыць у Беларусі, што таксама можа складанасці некія уяўляць. Спадарства, як правільна... Вось гэта цікавае пытанне. Чакайце, ўсё складваецца. Нехта фільм выпусціў, акцыю за незалежнасць не праанансаваў. Круціце агентуру, хлопцы. А вось ёсць, дарэчы, меркаванне, што акцыі за незалежнасць таксама з разряду гэтых таксама агентура. А акцыі за незалежнасць арганізавалі КДБ і кіраўніцтва МУС. Гэта калі верыць пракрамлёўскім тэлеграм-каналам з інсайдамі. Так што памятаеце, ніколі не бывае зашмат канспіралогіі. А ты глядзіш пракрамлёўскія тэлеграм? Я гляджу людзей, якія цытуюць гэтыя каналы. Навошта яны іх цытуюць, я не ведаю. Но што беларускія блогеры каментуюць, гэта бред. Я таксама не ведаю, аднак вось такое меркаванне, яны это так актыўна разганяюць. А можна я скажу, дадам? Вельмі класна сядзець, напрыклад, на канапе і абвінавачваць ва ўсім 21гадовага хлопца. Это вельмі зручна, вельмі лёгка, асабліва калі ўзяць якого вінчыка, кафейку, пивка для рывка, і вот сидзець вось так вось, это Стёпа вінаваты, што мы ў такой задніцы жывем. Да, агентура. Ніхто больш не, вот Стёпа, там агентуру круцяць хлопцы. Вы разумееце, як бы, паслухайце, давайте не марнаваць энергію, пасіянарнасць, вось на гэтыя падозранні, абзывалкі, прынамсі не абгрунтаваны, не пацверджаны. Давайте лепей гэтую энергію пусцім на штосьці стваральнае. Это вельмі важны момант, вы зразумееце. Калі мы всю нашу энергію скидываем папросту на раздрай і толькі на крытыку, да прыкладу, Лукашэнкі, у той час, калі ён шмат энергії аддае на выбудову прасторы лукашызму, то па выніку прастора лукашызму расце, а наша прастора звужаецца. Нам трэба не толькі крытыкаваць, але і штосьці ствараць. І пакуль
як хтосьці вось кажа, мы круцім агентуру, пакруціце што-небудзь вы такое, каб наша вось такая прабеларуская прастора развівалась. Каб потым вам не пакруцілі ў віска. Я хотел бы еще додать, кто прихильник того, что усім светом там кіруюць там Путин, рептилоиды, что все акции это там нехта организовал, не нехта, хтосьці организовал іншы, хто не той, хто себе выдае за организатора и так далее. Люди, вы паспрабуйце хоть раз у жизни, у жыцці взять хоть 10 человек и примусить их рабіць штосьці ў один бок. И вы поглядите, что все эти гамон размовы об тым, что усім светом кірует там сусветная закуліса, это все полная фигня. Тут 10 человек часам, ці нават 5 калектыў немагчыма арганізаваць, каб кожны нарабіў нешта асэнсавана ў один бок правильно і своечасова. Не кажучы аб тым, каб весці вялізныя масы людзей кудысьці па абстрычку пальцаў. Гэта просто нереально. Так вось такія пішуць дыванныя эксперты, як правильно сказаў Валер, што якія самі ніколі нічога не стваралі, ніколі не працавалі з людзьмі і не спрабавалі іх арганізаваць. Я могу тут пачакайце пакуль з каментамі, бо мы у анонсах яшчэ прасілі таксама задаваць тэмы, пытанні, і іх было мала. Магчыма, у наступных будзе больш, але некалькі было, таму будзе непрыгожа іх не згадаць. У прыватнасці Олег Гаўрылаў перапытваў, цікава было б паслухаць вашыя думкі на тэму, як пагнаць лукавага і што і хто пасля яго. Вашыя думкі, спадарства. Я могу сказаць, ось хацеў бы таксама, давно у меня уже спеюць думкі, пракаментаваць тое, што сказаў Валер перад гэтым, пра тое, што пра образ дзеяння нашай апазіцыі, і гэта насамрэч будзе вельмі моцна звязана з адказам на гэта другое пытанне. Па-першае, наконт апазіцыі. Сапраўды, вы можаце бачыць, што ў нас старыя твары, усе адны і тыя ж твары па 20 год. Некаторыя кіраўнікі апазіцыйных партый кіравалі сваімі партыямі дольш, чым Лукашенко быў ва ўладзе у пэўны перыяд. Таксама, што 20 год таму, што сёння адны і тыя ж лозунгі, адна ж тая ж тактыка, чамусьці думаюць, што вось вывесці людзей на плошчу і на гэтым Лукашенко скончыцца. І вось калісьці выйдзе на плошчу 100 тысяч, мы пераможам, і наступны дзень Беларусь не будзе другой. І вось гэты міф усілена культывуе сама як бы апазіцыя. І працягвае весці людзей у гэты бок адзін раз, другой, трэці, кожны раз за разам разбіваючы лоб не свой, а гэтых людзей у літаральным і ў пераносным сэнсе. Вось. І пры гэтым не хоча разумець, што за 20 ці 25 год шмат што змянілася і ў свядомасці людзей, і ў інфармацыйнай сферы, у медыйнай, у палітычнай. І беларусы ўжо не тыя, што абралі Лукашэнку. І от як ілюстрацыю гэтага магу сказаць, што аднойчы я пісаў артыкул такі на новы час, як беларуская грамадзянская супольнасць і апазіцыя працуе ў інтэрнэце. Я прааналізаваў соцсеткі усіх беларускіх суполак апазіцыйных, антыўрадавых, асноўных. І ведаеце што? Гэта я рабіў дзесьці 1,5 гады таму гэты артыкул, і на той момант Телеграм, які ўжо 1,5 гады таму, Телеграм ўжо быў просто суперпапулярны. Телеграм засвоілі толькі анархісты і гавары праўду. Усё. Вы ўяўляеце сабе, гэта наша апазіцыя, якая кажа, што яна хоча скінуць луку, вывесці 100 тысяч чалавек на плошчу. До 2017 года не змагла засвоіць Телеграм. Аб чым гэта кажа? Што людзі гэтыя жывуць па старых шаблонах, дзейнічаюць старымі мазгамі, старымі метадамі. Што вось быў Лукашенко ў 94 годзе, і яны, змагаючыся з ім за 25 год, проста пачалі яго адзеркаліваць. Усе на ягоныя паводзіны, ягоны нават менталітэт, ягоную недэмакратычнасць. Вось, не хачу зараз каментаваць зноў жа там чуткі з нейкіх тэлеграм-каналаў, але вось кажуць, што неаднаразова ад розных людзей чуў, што на вось гэтым паседжанні апазіцыі наконт 20 числа былі такія апеляцыі там да ўзросту, да? Больш старэйшыя апазіцыянеры казалі, тыкалі на ўзрост больш маладым актывістам, казалі, да пакуль вам тут по 20 лет, да, там ці колькі, калі вы яшчэ не нарадзіліся, я ўжо там па мітынгах хадзіў. Но сам факт таго, што хтосьці дапускае сабе такія выказванні, гэта кажа аб тым, што вось фактычна гэта людзі, змагаючыся з Лукой столькі год. Яны перанялі ягоны вобраз мыслення, што, канешне ж, вельмі кепска. І з такім вобразам мыслення, з такім менталітэтам нам ніколі не выйграць, не скінуць Луку. Бо
патрэбныя новыя падыходы, патрэбнае новае літаральна ўсё. І я на сёння ўжо прыхільнік таго, што лукашызм гэта не толькі Лука. І гэта нават не толькі ўвесь дзяржаўны апарат, які быў створаны ім пад яго і пад ягоныя патрэбы. Гэта лукашызм ужо пранік глыбока ў свядомасць вялікай колькасці беларусаў. Гэта і страх перад аўтарытарнай сістэмай, страх парушаць закон там, дзе гэта трэба зрабіць дзеля добрай справы. Гэта страх выказваць уласнае меркаванне, імкненне вот это схавацца ў бульбу. Лукашенко 25 год гэта ўсё узмоцнена культываваў. А таксама гэта адсутнасць гарызантальных сувязяў між людзьмі. Тыповы прыклад, я думаю, хто там старэйшы за 30 год, яны са мной пагадзяцца, што раней два хлопца пабіліся на вуліцы і разышліся кожны па дамах. Зараз яны паб'юцца там две кампаніі, да, там на вуліцы. Ну, звычайная справа сярод моладзі. І яны на пераганкі бегуць у міліцыю пісаць заявы адзін на аднаго. А прычым гэта кажа? Гэта вялікі зрух у менталітэце людзей, што яны пачалі ўспрымаць дзяржаву як рэгулятара, пагаджацца з ёй як з рэгулятарам, што яны пачалі развучыліся дамаўляцца між сабой, развучыліся выбудоўваць это гарызантальнай сувязі. У вялікім ступені я лічу тут, канешне, заслуга Лукашэнкі, які ўвесь гэты час разбураў гарызантальныя сувязі між людзьмі, і сілавыя структуры на гэта працуюць, на разбурэнне не толькі палітычнай апазіцыі, но і проста любых нефармальных суполак. Мы ўсе ведаем, як у 14-15 годзе зачахлілі футбольных фанатаў, зачахлілі там, не сказаць зачахлілі, але пачалі вельмі моцна падціскаць рэлігійныя суполкі нетрадыцыйныя. І, карацей, усе месцы, дзе людзі маглі бы гуртавацца незалежна ад дзяржавы по любых прызнаках, не абавязкова палітычных. Да, аўтаномныя дзяржавы усе. І бо гэта вельмі важнае палітычнае дзеянне, палітычны крок, да? І такія суполкі, яны нават калі яны не палітызаваныя, яны нясуць вялікую небяспеку для аўтарытарызма, патэнцыйную небяспеку. І вось, вяртаючыся да адказа да пытання, як нам скінуць Луку. Як бы, сябры, я вам скажу шчыра, у мяне няма такога канкрэтнага рэцэпту, што вось, завтра мы робім крокі А, Б, С і Луку скідваем. Я адно магу сказаць, што вось гэты разлік на тое, што мы выйдзем на плошчу і Лука сам скінецца з даху сваёй рэзідэнцыі, гэта не спрацуе. І на сёння я лічу, вось, тоже падтрымаю Валера, што хопіць лічыць колькасць людзей, выведзеных на плошчу, адзіным крытэрыем поспеху акцыі, ці поспеху блогера, ці поспеху кампаніі, да? Вось паглядзіце, ёсць беларускія блогеры, ну там, акрамя нехты, да, якія збіраюць там дзесяткі, сотні тысяч праглядаў. Гэтыя людзі, якія іх паглядзелі, да, они, можа, не выйдуць заўтра на плошчу, але зрух-то ў свядомасці адбыўся. Людзі ўжо задумаліся, ужо іх каштоўнасці хоць троху змяніліся. А калі такія ролікі рэгулярна? А калі чалавек, разумееце, перамены, яны ж пачынаюцца часта на побытавым узроўні, на ўзроўні сямейным, на ўзроўні на працы, дзесьці не прамаўчаў, калі начальнік на цябе пачаў наязджаць, дзесьці у сям'і сваёй пачаў размаўляць са сваімі, як бы, роднымі блізкімі замест таго, каб накрычаць, да, і прымусіць іх табе падпарадкоўвацца. Дэканструкцыя іерархіі, да, у паўсядзённай жыцці. Дзесьці падтрымаў там чалавека з незалежніцкай супольнасці, дзесьці выйшаў, як было там снег разгроб каля свайго пад'езда. Вось гэта тыя крокі да перамен, з якіх, я лічу, трэба пачынаць. А плошча, ўсё астатняе, яно як бы прыйдзе. І таму лічу, што вось менавіта ў гэтым напрамку мы зараз мусім выкладаць большасць высілкаў. Гэта дэканструкцыі вось гэтых аўтарытарызму, іерархіі ў паўсядзённым жыцці, удзел у лакальных нейкіх грамадскіх суполках, аб'яднаннях і дзеяннях, не абавязкова палітычных, і адукацыя. Я не ведаю, што дадаць, я амаль цалкам салідарны з Міколам. Я заўжды таксама кажу, што трэба пачынаць з сябе, рабіць хоць штосьці. Нават ваш лайк, ваш донат, ваш распаўсюд відэа незалежных блогераў сябрам,
гэта таксама ўнёсак у будучыню Беларусі, і варта гэта рабіць, не баяцца, таму што некаторыя баяцца даходзіць нават да таго, што вось сутыкаўся з некалькімі людзьмі ў Варшаве, вось фатаграфавацца просяць, потым я кажу, ну ў інстаграме адзнач, я цябе рэпостну, а я выкладаць не буду, а я яшчэ ў Беларусь не ўеду. Спадарства, мы вярнуліся, я спадзяюся, зараз усё ёсць, камера працуе, мікрафон працуе. Валер, што-небудзь скажы ў мікрафон. Сябры, напишите, калі ласка, Мікола, адключи. Сябры, напишите, калі ласка, ў каментарах, ці з'явілася ў нас зараз сувязь з вами. Таму што адбылася тэхнічная... Ёсць, так? Все пишет. Ёсць сувязь. Дзякуем за тое, што пачакалі, таму што гэта непрадбачаная паўза. Ты запустил, так? Спадарства, ці чуваць нас? Напишите, калі ласка, зноў, ёсць сувязь. Напишите, калі ласка, ці чуваць нас. Вось таму я, у прынцыпе, не анансаваў у сваім тэлеграме стрым, таму што вось такія непрадбачаныя абставіны, трэба будзе высвятляць прычыны. Мы пакуль будзем з адной камеры, каб не рызыкаваць, таму што лепш усё ж такі давесці гэты стрым да лагічнага свайго завершання і пакуль не рызыкаваць. Мікола, все працуе. Ура! Давайте ж працягнем. Мы спыніліся на каментарах. Давайте яшчэ крыху зачытаем. Да, я адкажу так само про Луку, потому что калі ласка. Писали. Я коротенько, господарство. Тут шмат казали про самоорганизацию, про над собой и так далее. Там я сумешу два пытання, ще одно подобне питання було, ці Лукашенко застанеться у 2020 году, і ось давайте наконт, вот, ці можна скинуть, що в наступному году. Послухайте, процесс над собой и разбудовыванием своей просторы это достатково протяглый процесс. Тому сподеваться на то, что в 2020 году можно это все поспеть, коли там не робилося шмат годов, это наивно. Тому тут може отключить там такие губы. Тільки там, розумієте, застається питання віри. Віру, не віру, сиді, не сиді, може Лукашенко захворіє, помре, може там ще щось. Може відбутися що завгодно. Коли відкинуть усі ці несподіванки, то перед нами, напевно, стоїть достатково протягла праця. Причому праця не тільки по самому Лукашенку, а по будове, по сутності, ось такої нормальної Білорусі, яку ми хочемо. Що я маю на увазі? Послухайте, коли сьогодні многі ініціативи не мають можливості у офіційних установах зладити некий концерт, некую постановку, погуляти з дітками, зладити білоруськомовну ялинку. Що в этой ситуації робити? Ну, ось держава не дає, там треба некі узгоднення, треба за щось платити. Господарство, у нас стоять, до прикладу, сотні, коли не тисячі закинутих вёсок, які можна сьогодні купити за безценок, що і роблять, до речі, російці. Приїжджають і цілими вёсками скупляють. То, що ще бульдозерами там не порівняли. Давайте купляти, давайте кожен свідомий білорусі прикупить собі хату, ну, коли дозволяє бюджет, або хоча б імкнеться до этого. І ви уявіть собі ситуацію, коли по всій Білорусі у нас є тисячі пунктаў, месцаў, прыязных адзін адному, дзе мы можам заўсёды паразумецца, дзе мы заўсёды можам знайсці прастору для супольнай сустрэчы, супольнае мерапрыемства. Калі сёння хтосьці заклапочаны тым жа беларускамоўным навучаннем для сваіх дзетак, і гэтага няма, у нас апошнія беларускамоўныя школы пераводзяць у расійскую, там, бо бацькі так захацелі. Бачыце, 8 заяваў хапіла, каб перавесці, дзе ў чэрвені, здаецца, адзіную беларускамоўную школу, 8 заяваў ад бацькоў хапіла, каб перавесці, там, увесці расійскамоўныя класы. Тым часам, калі, каб увесці хаця б адзін клас беларускамоўны, даводзіцца гадамі хадзіць, абіваць парогі, тут гэта зусім іншая сітуацыя. Што ў такой сітуацыі можна зрабіць? Калі ў нас ёсць гэтыя тысячы пунктаў аўтаномных прастораў нашых па ўсёй краіне, мы можам зрабіць для нашых дзяцей, калі не афіцыйную дзяржаўную беларускамоўную адукацыю, мы можам зрабіць тую ж нефармальную, вельмі крутую прастору. Паехалі на Віцебшчыну, зладзілі там экскурсію па мясцовых балотах, азёрах,
некая школа выжывання, турызму, паехалі на гарадзеншчыну, зладзілі нейкае купальні для дзетак. І ў іх па-за школай ёсць вельмі цікавае жыццё, якое мы можам напаўняць для іх, і мы для гэтага маем магчымасці. То бок, трэба ствараць сваю Беларусь аўтаномна. Там, дзе няма магчымасці забраць у дзяржавы тое, што нам належыць, бо мы ёсць дзяржава. Давайте ствараць на тых прасторах, дзе гэта можна рабіць. Гэта складаная праца, але гэта вельмі важная і стваральная праца. Это тое, што дае нам гэты грунт. Гэта тое, што дае нам пэўнасць у сабе на ўсе самыя такія моманты, перыяды жыцця дзяржавы не самыя стабільныя, разумееце? Ствараць трэба сваё. І вось калі мы гаворым пра стваральную працу, а не спадзяванні на нейкія выпадкі, там, няшчасныя, там, рэвалюцыі і так далей, то гэта праца, в прынцыпе, дастаткова працяглая, і трэба быць шчырымі самімі сабой. Заўтра Лукашенко не адыдзе. Лукашенко будзе заўтра, будзе паслязаўтра, калі нічога не здарыцца. Вось. Але гэта не азначае, што нам папросту трэба сядзець і чакаць гэтага цуду. Цуду не адбудзецца, бо прастора лукашызма, она за гэты час не сядзіць, не чакае, она пашыраецца, она захоплівае ўсё больш і больш нашай з вами прасторы. Таму давайте ствараць, а нават калі здарыцца нейкі цуд, ну хай гэта будзе прэзент нам усім. Вось мы працавалі, стваралі, тут бац, і ў нас ёсць магчымасць змяніць лад у краіне, а ў нас ужо ёсць і з чым у гэтай краіне будаваць нашу будучыню. То бок адказ на пытанне такі: Лукашенко заўтра сам па сабе не сыдзе. Як зваліць Лукашенко? Ёсць адзін спосаб, дастаткова кароткі, там літаральна, магчыма, там тыдзень, дастаткова, каб весь лукашызм рухнуў. Гэта ўсенацыянальны, агульнанацыянальны страйк. Все. Кто такі Лукашенко? Гэта стаіць чалавек, які, як медыум такі, які стварыў уяўнае павуцінне над усімі намі, і мы чамусьці ўсе яго слухаемся. Хаця, калі 9,5 мільёнаў людзей скажуць «гудбай», да нават не 9, ну, сколько не скажа, дастаткова шмат скажа, все, сістэма сама па сабе рухне, она не можа функцыянаваць. Бо она збудаваная на вось гэтых уяўных ланцугах над намі. Але таксама давайте будзем шчырыя. Заўтра такога агульнанацыянальнага страйку не будзе. Чаму не будзе? Таму што няма, прынамсі пакуль што, вось гэтай супольнасці. Ёсць вельмі шмат людзей, незадаволеных сітуацыяй у Беларусі. Ёсць шмат людзей, которые гатовыя дзейнічаць. Ёсць шмат людзей, якія прынамсі цікавяцца, што, як. Але гэтага яшчэ мала. Гэта мука, гэта вада. Гэта трэба замяшаць, з гэтага зрабіць цеста і потым яшчэ спекчы хлеб. Разумееце? І давайте будаваць супольнасць. Не абавязкова нават з намі, не абавязкова ў межах гэтага стрыму. Пачынайце ў сябе, купіце хату са сваімі сябрамі, зрабіце там штосьці класнае на гэтай вёсцы закінутай. І ўсё будзе збірацца паступова. І будзе вельмі класна. І тады ўжо, калі супольнасць будзе, тады рэальны гэты страйк, які за тыдзень можа скінуць якога заўгодна Лукашенко. Пару слоў літаральна дадам. Наконт 9,5 мільёнаў агульнанацыянальнага страйку. Па-першае, так, это рэальна вельмі дзейсны спосаб скінуць рэжым. Па-другое, было недавно праходзіла даследаванне, якое высветліла, што, па-першае, негвалтоўныя пратэсты оказываются куды больш эфектыўнымі ў скіданні аўтарытарных рэжымаў, чым гвалтоўныя. Гэта просто статыстычны факт. Гэта я зараз не пра тое, што там толькі мірныя перамены. Да? Это статыстычны факт, што калі пратэсты не ўжываюць гвалт, то яны, па-першае, больш масавыя, па-другое, просто адсотак перамог у іх аб'ектыўна большы. І па-трэцяе, ёсць даследаванні, якія кажуць аб тым, што для скідання амаль любога аўтарытарнага рэжыма дастаткова актыўнага ўдзела 5% насельніцтва. Усяго толькі 5. Людзі, не трэба 9,5 мільёнаў. Гэта 475 тысяч беларусаў, калі я правильно падлічыў тут, пакуль сядзеў. Вось. Ну і ў капілку такіх метадаў штодзённага супраціву, штодзённага выбудовы нейкіх супольнасцяў, гэта
стварыце ў сябе калектыў на працоўным месцы, суполку на прафсаюз, які будзе адстойваць свае інтарэсы перад працадаўцай. Няхай это будзе проста нефармальная суполка, якая можа ці то падбіць да страйку астатніх, ці то проста паставіць на месца там нейкага начальніка і гэтак далей. Адмоўцеся падпісвацца ад гэтых прымусовых падпісак на саўбелку. Падштурхніце другога чалавека на то, каб он адмовіўся. Ды нават проста выходзячы з транспарта, перадайце талончык прабіты чалавеку, які ўходзіць, бо таго, хто заходзіць, яму, магчыма, няма. Дарэчы, зараз зноў паднялі кошты па Беларусі. Можа, у чалавека няма грошай, ён будзе вам удзячны, што вы проста падумалі ў гэты момант не пра сябе, а яшчэ і пра другого чалавека. Так і выбудоўваецца. Так это ты транспартнай кампаніі ўжо будзеш абанкрочваць? Но Мінстрans у нас монополіст. Гэта дзяржава, так у меня... Это державное, это наше. Наше. А у меня разгон такі. Не забывайте, это все за наши гроши. Так, за наши гроши. Это наше. У меня разгон такі, што, ребята, вы за тыя грошы, што у нас ёсць у бюджэце, вы даўно маглі б зрабіць бесплатны грамадскі транспарт. Аднак бюджэт предпачытаюць траціць на электрашчыты для МАПу, на рэзідэнцыі, на ўсё астатняе. Таму перадаць талончык, это вы падумалі за другога чалавека, вы зрабілі яму дабро, і, магчыма, ён гэта дабро панясе далей на працягу дня кудысьці яшчэ і пабачыць, ён яшчэ пабачыць гэта як сацыяльную норму, што памагаць бліжняму гэта класна, гэта магчыма, гэта не вар'ят нейкі зрабіў, гэта увогуле сацыяльна прыемны ўчынак. Што думаеш, Сцепан? Все ж таки хацелася б ездзіць на сучасных аўто. Пакуль у нас такога няма, вядома ж. Але калі жыць па еўрапейскіх нормах, то, вядома, трэба і плаціць за праезд, але ты бачыш, куды гэтыя грошы ідуць. Гэтыя грошы ідуць на сучасны транспарт, на развітую інфраструктуру транспартную. Але ў нас пакуль гэтага няма, і думаю, што ідэя Міколы перадаваць талончык, яна цалкам апраўданая ў беларускіх рэаліях. Давайте хутенька прабяжымся па каментарах, таму што вельмі шмат, і мы не паспяваем іх глядзець. Заданаціў ад імя ўсіх маіх каналаў. На нармальны рокаш, Дзякуй вялікі. на нармальны рокаш беларусы не здольныя. Рокаш, бунт. Ну, гаспадарства, гэта таксама, зноўку, здольны, не здольны, можна спрачацца. Ну, возьмите нашу гісторыю. Сёння реально наше пакаленне літаральна першае, якое жыве, не спазнаўшы вайны. Разумееце, все астатнія пакаленні у нас увесь час дзесьці зачапіла вайна. Тут Афган быў, у нас былі антыбальшавіцкія антысавецкія паўстанні, у нас две сусветныя вайны прайшло, у нас слуцкі збройны чын, у нас это толькі 20-е стагоддзе. І гэтак далей. Ну, за апошнія 25 год беларусы там кажуць памяркоўныя, там цярпілы і гэтак далей. Пачакайце, за апошнія 25 год паглядзіце, колькі было буйных пратэстаў у Беларусі і колькі іх было ў нашых суседзяў Літвы, Латвіі, Эстоніі. І ўсё, проста параўнайце, вось вам адказ. І, дарэчы, наконт таго, што мірныя, мы мірныя, калі нас не чапаць, калі нас не абражаць, калі нас не прыніжаць. Мы не нападаем, мы не агрэсары, ну, баронім сваё. Ну, можна мірным быць і бараніць сваё. Не быць лохам, разумееце? Вось важна. Вось цікавае пытанне, гаспадарства, як правільна весці інфармацыйную вайну? Інфармацыйную вайну весці вельмі проста, асабліва ў беларускіх умовах. Гаварыць праўду і распаўсюджваць яе. Всё. І баніць троляў, крамлеботаў паўсюль, дзе да іх дацягваюцца руку. Не уступайце з ім спрэчкі, нічога ім не даказвайце. У бан і нафіг. Калі не можете на гэтай платформе забаніць, то ігнорце. Таму што усім ольгінцам, крамлеботам ім плацяць па колькасці адказаў, па колькасці людзей уцягнутых у спрэчку. Ну, я ўсё ж такі не прыхільнік банаў. Я думаю, што хай людзі гэта бачаць, хай людзі ім адказваюць, бачаць, у каго колькі лайкаў, хто каго падтрымлівае, і робяць свае высновы самі. А можна мой канал прасунуць? Стрымлер пытаецца. Ну, вось вы ўжо і трапілі ў пазіцыю прасоўвання, прачыталі ваше пытанне, і, напэўна, хтосьці зойдзе і паглядзіць. А на петлічку скінуцца слабо. А вось вы нам і падкіньце. А Кілер Прайс, ты нам падкінуў? Вось развіццё беларускай благасферы. Там і петлічка, і святло, і ўсё, што толькі можна. Я могу показаць телефон. Вось у мяне там былі ролики, там вось некалькі
перад апошніх ролікаў былі знятыя просто на гэты тэлефон, і там была дрэнная якасць відэа, гуку. Яна будзе і надалей такая, калі ў мяне знікне зараз магчымасць карыстацца прафесійным абсталяваннем. Ну, калі дапаможаце, класна, калі не дапаможаце, я асабіста, ну, вот так не прашу, я раблю гэта не дзеля донатаў, але, ну, тады гаспадарства будзе гук, відэа трошкі горшае. Калі ласка, ўсё залежыць ад вас. Як вам здаецца, заўтра будзе хапун? Гэта пра акцыю, я так разумею, 20 снежня незалежнасці. Мне здаецца, якраз заўтра можа быць, таму што, ну, прынамсі, нагнятанне такое, якога не было перад 7-8 снежня, ну, ёсць. Тое, што там 25 чалавек удзельнікаў тых пратэстаў пацягалі ў міліцыю, тое, што некалькі лідараў гэтых пратэстаў ужо асудзілі, там па 15 сотняў падавалі ім, тое, што папярэджвалі нават шэраг праваабаронцаў, каб яны не ўдзельнічалі, тое, што там ужо дзяцей прыплелі, бо там на Кастрычніцкай нейкае свята для дзяцей будзе, хаця ўсім вядома, што ніхто там не збіраецца стаяць, напэўна, будуць зноўку людзі хадзіць па вуліцах. Усё гэта тое, чаго не было перад 7-8, але было раней, калі былі акцыі з хапуном. Магчыма, не будзе, магчыма, гэта такое нагнятанне, каб людзі папросту не выйшлі. Магчыма, папросту вось такое, ну, запалохаць. Ніхто не ведае, мы не даведаемся, пакуль мы не выйдзем на вуліцы. Мы, я маю на ўвазе агулам беларусаў, это вось наконт магчымых папрокаў, што вы там сидзіце ў Варшаве і там заклікаеце. Гаспадарства, я заклікаю толькі да аднаго. Кожнага жыць паводле ўласнага сумлення, паводле ўласнага разумення праўды. Калі вам ваше сумленне гаворыць, што трэба змагацца за сябе, то тады вы зможаце сабе з чыстым сумленнем сказаць, што я змагаюся за тое, каб не было гэта трындзіца, які апанаваў Беларусь. Але паказальны факт наконт хапуна гэта тое, што Паўлу Северынцу далі 15 сотняў і адпусцілі да хаты. Такога ў беларускіх умовах, калі здараецца, вельмі рэдка. Так, я лічу пакуль што, зноў жа нельга казаць абсалютна дакладна, аднак пакуль што шляхам аналізу ўсей інфармацыі, што паступае, думаю, што масавага хапуна не будзе. Магчыма, будуць такія падлянкі па дробязі, там аднаго схапілі, там двух схапілі, ну, як было прыкладна на 25 сакавіка. Аднак такого, каб масавага хапуна не будзе, а гэтае нагнятанне, но робіцца, згоден з Валером, адмыслова для таго, каб выйшла меней людзей, чым у минулы раз. Гаспадарства, мы спрабуем уварвацца. Я спадзяюся, гэта было апошняя тэхнічная праблема, якая нас сёння напаткала. Напэўна, будзем паступова закругляцца, але пастараемся яшчэ адказаць на шэраг каментароў. Адзін ад сябе, вось караценечка, там рэмарачку, якую не завершыў. Як бы не адбываліся падзеі па заўтрашніх акцыях, дзе тут, вось тут, як бы не адбываліся, вельмі важна ведаць, вось гаварылі пра салідарнасць, узаемадапамогу. Калі хто будзе і будзе сведкам такіх падзеяў, не аддавайце сваіх. Это вельмі важны таксама сігнал усім нам. Чапляйцеся, гаворка не вядзецца пра бойку і кулакі, але чапляйцеся, не давайце проста, каб вас пакорна, як баранаў кудысьці завозілі. Проста не аддавайце сваіх людзей. Гэта самае важнае. Давайте хутенька прабяжымся, ўжо не без адказаў, просто зачытаем. Заўтра яшчэ будуць ладзіць свой мітынг нодаўцы за інтэграцыю цирк. Сапраўды цирк. Что делать, если в 2020 году опять усаты будет у власти? Я прапаную гэта на наступны ўжо раз. Я спадзяюся, гаспадарства, вы захочаце сустрэцца праз не ведаю праз які час. Валер ужо вырашыць, калі на ягоным канале гэта будзем рабіць. Я разумею, што гэта толькі дэбют, але ці ёсць у планах разбавіць вашу разумную заліхвацкую кампанію прыгожую пісьменнаю дзяўчынай? Ці ёсць такія на прыкмеце? Я думаю, гэта вельмі добрая ідэя. Мы за прыгожыя разумныя дзяўчаты, звяртайцеся. Ну, у нас была толькі адна такая ідэя, што у размовы, ну, вось такую рабіць пляцоўку для размоваў блогераў, ютубераў. Калі ёсць вось файныя дзяўчаты, якія таксама вядуць нейкія свае каналы, то нам важна як бы нейка аб'ядноўваць супольнасць вось гэтых медыяканалаў, так? То, калі ласка,
звяртайцеся, мы толькі за, будзем спрабаваць у тым ліку дыстанцыйна Праз Skype ладзіць без падобныя супольныя стрымы. Мы толькі за. Тут не пытанне гендеру. Мы толькі за ўсіх, у тым ліку за прыгожых дзяўчат. Адзіная у нас такая вымога нашай ідэі на нашай пляцоўцы рабіць супольнасць для блогераў, каб далей гэта шло па ўсіх медыяканалах. Валер просто столькі разоў паўтарыў слова прыгожых. У нас тут не конкурс прыгажосці, да, мы берем просто берем просто людзей, як бы, якія адпавядаюць па тэматыцы, якія здольныя, дзяўчына, якая здольная будзе хоць нешта сказаць з радасцю. Так, то бок тут глядзіце, хто што здольны, не гледзячы ні на прыгажосць, ні на вашыя перакананні, нават калі вы будзеце за Луку, хаця такіх людзей 10% максімум у Беларусі, таксама цікава будзе пачуць, цікава будзе потым пачытаць каментары, канешне ж. Але ўсё прымаецца, свабода слова, як яна ёсць. Усё верна, калі Лука сыдзе, Лукашенка, штосьці. На жаль, мы не ўсе зможам. Дарэчы, здраджу крыху таямніцу, сёння Эдуард Пальчыц з намі павінен быў быць, але таксама вось не атрымалася у яго ўжо. Так што наступным разам, калі вы хочаце, пішыце ў каментарах, мы абавязкова будем дамаўляцца. Как думаете, подпишут ли завтра дорожныя карты? Караценька. Нейкі падпішуць. Я думаю, гэта будзе вельмі урэзаны варыянт таго, на што хацеў бы Пуцін. Карацей, не думаю, што нешта сур'ёзнае будзе. Дарэчы, Эд Пальчыц, ён якраз рабіў свае прагнозы, варта пачытаць. Ён гаворыць пра тое, што штосьці падпішуць такое, ведаеце, каб выйсці не зусім аблажаўшыся выглядаць, штосьці падпішуць. Іншая справа, спадарства, мы да канца не ведаем, што яны падпісваюць. І ў тым ліку застаецца магчымасць для таго, што яны штосьці падпісваюць, і мы не ведаем ввогуле, што яны падпісваюць гэта, разумееце? То тут не пытанне таго, што яны нам заўтра афіцыйна скажуць. Разумееце, ўсё адбываецца ўсё адно за нашымі плячыма. Нам нічого не кажуць. Таму выйдуць яны заўтра, не выйдуць, скажуць, вось у нас 5 картаў гэтых дарожных мапаў, 7, это не істотна, іх можа быць і не 7, а 2, іх можа быць 15, про іх папросту нам не скажуць. І вось такія людзі, якія жывуць за нашыя з вами падаткі, нам не патрэбныя. Думаю, Валер мае рацыю ў гэтым пытанні на 100%. Давайте яшчэ крышачку каментароў, пакуль не абрубілася сувязь. Усе пытанні? Не, яшчэ ёсць. Эдуард Пальчыц, які не змог далучыцца, піша, што вроде кота аккаунт либо ломанули, либо задержали, пишут в личку фигню. Гэта маецца на увазе блогер Серый Кот. Трэба спраўдзіць. Шифруйце свае мабільныя прылады, ніякіх адбіткаў пальцаў, ніякіх шифравання па адбіткаў пальцаў, ну, замыкання. Толькі пароль, толькі пароль. Да. І яшчэ праціск на блогераў, караценечка. Узгадаю выпадак з каналам «Снимать разрешено». Хто не бачыў, на канале «Общество Гомель» Сергей Петрухін таксама пра гэта зрабіў. Там ёсць наконт гэтай сітуацыі. Там пачалі ціснуць на жанчыну, якая вядзе гэты канал. Абавязкова азнаёмцеся з сітуацыяй. Там ледзь не заводзяць крымінальную справу. Я таксама буду сачыць за гэтай сітуацыяй і будзем вас інфармаваць. Абавязкова азнаёмцеся. Так, как тяжело смотреть на Луку, аллергия. Степа, огромная благодарность. Одно обращение к Степе и Белсату. Там Минздрав вздрогнул, что много проблем по всей республике решили, стали прислушиваться, так боятся огласки наши чиновники. Сапраўды, гэта агалошванне, гэта тое, чаго найбольш баяцца беларускія чыноўнікі. Радикс правильно говорит, я уже лет 15 говорю, что Лука в каждом уже живет. Надо каждый день выдавливать из себя Лукашенко. Ну, казали ранее выдавливать из себя раба, зараз, ну, в принципе, то же самое, выдавливать из себя Лукашенко. Так, там у чатику пытались, какое мое любимое аниме. Мое любимое аниме «Евангелион». Чему? Ну, сюжет такі класненькі, так эпічна, атмасферна. Угу. Але пра аніме пастрымем наступны раз. Добра, у наступны раз мы абавязкова ўсе гэтыя пытанні згадаем, якія мы не... Забярыце мікрафон у фантазёра. Я не ведаю, на якім моманце гэта было. Фантазёр, ты меня называла. Дарэчы, праспяваем абавязкова на наступным стрыме. У нас ёсць гітара, мы... Дзве гітары, і
Валер штосьці заспявае. І Стёпа так само. Падтрымліваю словы спадара дарогі. Спадар дарога, дзякуй вялікі. Дзякуй. Мова гэта зброя. Гэта сапраўды так. Беларуская мова наша нацыянальная зброя. Эканамічныя рэформы патрэбныя, ніхто не адмаўляе. Думаю, что лукашенковско-путинское ТВ пострашнее чего-либо. Ну да попросту не глядите его. И все. И где 475 тысяч, при Зеноне 50-60 был предел, при том, какой мобилизационной силой тогда был фронт. Караценька, калі можна. Гэта рытарычнае пытанне, дзе? Ну вось давайте пачнем іх ствараць, пачынаючы ад сёння. Ну на сёння няма, так, гэта факт. Ну няма, і чё далей? Так что давайте рабіць разам, а не толькі крытыкаваць. Я сёння перадаў талончык. Рэспект. Укланяйцеся ад податкаў праз талончыкі, добрая прапанова. Так, пытаннічка наконт сучаснай сітуацыі. Тыя суполкі, якія зараз выступаюць супраць Лукашэнкі, яны аўтаматычна далучаюцца да імперскіх жаданняў Крамля. Вашая думка? Таксама караценька, калі можна. Абсалютна невідавочная выснова. Калі мы супраць аўтарытарызму ў сваім доме, гэта не значыць, што мы хочам, каб да нас прыйшоў суседні аўтарытарызм. Я не бачу тут логікі, аб гэтым, па-моему, вычарпальна сказаў Дарога, што гэта не трэба гэтую паддавацца на гэта, да, на этот псеўдавыбар, што альбо Лукашенко, альбо Путін. Нет, пачніце ад сённяшняга дня себя успрымаць суб'ектам улады. Для первого раза зачёт. Я таксама думаю, што збольшага наш стрым атрымаўся. Мы будзем толькі паляпшацца, абавязкова высветлім сітуацыю з інтэрнэтам, чаму так адбылося. Будзем гэта таксама вам распавядзем на наступным стрыме, заспяваем, адкажам на іншыя пытанні. От подписания до ратификации очень длительный период, есть время для реакции. Час ёсць заўжды. Вось калі кажа, там занадта позна, у кожным выпадку, нават калі занадта позна, гэта яшчэ не азначае, што крыж позна, але ўсё роўна трэба рабіць. Колькі б не было, 9 месяцаў, 10 месяцаў, там, год, можа 5, ніхто дакладна не ведае. Гаспадарства ўжо 25 гадоў мы вось скатваемся туды. І здавалася б, калі б мы ўсе гэтыя 25 гадоў рабілі тое, што нам зараз належыць зрабіць, уяўляеце, колькі б мы ўжо набудавалі, якую б мы Беларусь паралельную, аўтаномную стварылі. Гэта было б не 475 тысяч, гэта былі б мільёны людзей, разумееце? Таму ніколі не позна. Давайте пачынаць ад сёння, і ўсё. Сёння гэта не позна. Ну, в прынцыпе, гэта ўсе каментары. Апошні каментар: Расія гэта вайна, Расія гэта вайна. Я думаю, што нам зараз час развітвацца. Давайте караценька падсумуем, што сёння было. 28 рублёў і 1 капейку нам атрымалася сабраць на развіццё беларускай благасферы. Няблага. Думаў, шчыра кажучы, што будзе горш на такім лампавым, як кажуць, стрыме. Дзякуем вам вялікі, гаспадарства, за падтрымку, за ўвагу. Давайте, можа, караценечка падсумуем, пра што сёння вялася гаворка. Пра інтэграцыю мы гаварылі, пра Гараўскага. Так, пра забойствы, абмеркавалі забойствы, вось гэтыя палітычныя, абмеркавалі інтэграцыю. В прынцыпе, сышліся на тым, што не варта паддавацца гэтай псеўдалогіцы, а тым, што прыйдзе Пуцін замест Лукашенка, што трэба пачынаць усе перамены з сябе. І лукашызм пранік уже не толькі ў палітычную сферу, а штодзённую і побытавую, што перамены трэба пачынаць з пабудовы гарызантальных супольнасцяў, што можна доўга фантазіраваць аб тым, што будзе заўтра, там здохне нехта ці нехта, кое-хто здохне ці не здохне. Ад гэтага не трэба адбудоўваць, пачынаць свае планы на будучыню. Ёсць мы, ёсць нашае грамадства, і мы мусім самі вырашаць, якім яно мусіць быць, а не разлічваць увесь час на нейкія знешнія фактары. Ну і таксама не верыць сялякім канспіролагам, слухаць дасведчаных людзей, аўтарытэтных як бы ў благасферы, у інфармацыйнай прасторы і, канешне ж, першую чаргу аналізаваць усё самому, не паддавацца постпраўдзе і фейкавай інфармацыі. Вось. Ну, я, магчыма, яшчэ 2 слова скажу. Я вярнуся вось там да адной з самых першых рэплікаў наконт таго, што ўвесь гэты стрым гэта піяр для майго каналу.
спадарства, я б часткова гэта так і адбудзецца само па сабе, але я б хацеў выказаць спадзяванне, што насамрэч гэта стане пачаткам піяру для многіх беларускіх каналаў. Мне хочацца заклікаць усіх нашых калегаў, паплечнікаў па блогасферы таксама ладзіць падобныя стрымы, у тым ліку супольныя, развіваць гэтую супольнасць незалежна ад нас, ад нейкіх іншых суполак. Дзесьці ў сябе на месцы, мы гаворым пра гэтую гарызантальную супольнасць. Мне б хацелася, каб гэта быў такі старт для развіцця, дадатковага развіцця беларускай медыяпрасторы, беларускай благасферы і спадарства. Калі хтосьці ёсць тут таксама з блогераў, пачаткоўцаў, у каго там мала падпісантаў, мне здаецца, адзін са спосабаў гэта ў каментарах таксама адзначацца, пісаць пра сябе, і хтосьці зойдзе таксама паглядзець. Давайце адзін аднаму дапамагаць, і дзякуй вялікі ўсім, хто нас глядзеў сёння, хто будзе далей глядзець у запісы. Таксама дзякуй вялікі ўсім тым, хто нас падтрымаў фінансава. Такая незвычайная штука насамрэч для Беларусі, але таксама калісьці да гэтага прыйдзем. Дзякуй, застаемся разам. Здаецца, все. Дзякуй вялікі, шановнае спадарства. Апошнія каментары, калі чакаць наступнага стрыма, хаця б прыкладна. Пакуль не абмяркоўвалі гэта, але я думаю, абавязкова вам паведамім. Прычым мы ж мабільныя, можна праз скайп, праз інтэрнэт. У наступным годзе тады мы мусім павіншаваць спадарства з надыходзячымі святамі калядамі. Дзякуй вялікі за стрым. Жыве Беларусь, жыве. Ці мажліва новае палітычнае забойства, абмяркуем у наступным стрыме. Удачі, мазгон канспіролог. Нехта жыве і будзе жыць, у яго болей 2 мільёны падтрымкі. Не ведаю наконт 2 миллионов. 26 рублей. Я так понимаю, до встречи в новом году. Хутчэй за ўсё так. Вялікі дзякуй, хлопцы, усяго найлепшага поспехаў. І вам дзякуй. Так, будем ждать завтрашней встречи на площади Калиновского и результатов. Хацеў заклікаць яшчэ ўсіх, хто глядзіць гэты стрым яшчэ, і паглядзіць яго пасля таго, як ён закончыцца. Калі ласка, падпісвайцеся на канал Нехта у Тэлеграме, на Ютубе. Лепей адразу падпішыцеся на некалькіх пляцоўках, бо можа стацца такое, што на адной з пляцовак яго заблакуюць, а так вы працягнеце атрымаць інфармацыю. Падпісвайцеся на канал Дарога, на якім вы гэта зараз глядзіце, цікавыя ролікі. Чалавек працуе на тэлебачанні, прафесійна ўсё робіць. І падпісвайцеся таксама на мой канал Радикс, які вы пабачыце ў спасылкі ў каментарах. Таксама будзе шмат палітычнай аналітыкі. Так што будзем працягваць нашу справу. Дзякуй вялікі за тое, што былі з намі. Да пабачэння, ўсяго добрага, і завяршаем нашу трансляцыю. Новым базарам.